Добрый день, шановное господарство. Мы рады вітаць вас у нашей утульнай зале Палаца культуры в области. И рады вітаць вас на литературной импрезе, якая называется «Голосы Мінушчыны», прысвечанай Міжнароднаму дню роднай мовы, якая ладзіцца традыцыйна ў нашай установе. Родная мова, яна абуджае цікавасць да пазнання свету і праяўлення павагі да нашага мінулага. Яднае людзей незалежна ад месца, часу іх пражывання. Менавіта ў ёй чуецца музыка, адгукаецца душа і гучаць галасы. А галасы яны розныя, журботныя, спадзеўныя, спеўныя, далёкія і блізкія, але ўсе яны, гэтыя галасы, спавядальныя. Сёння да праграмы беларускіх чытанняў народны тэатр і студыя тэатральнага мастацтва Палаца культуры в области падрыхтавалі вершы і ўрыўкі з апавяданняў. У другой частцы імпрэзы адбудзецца прэм'ера спектакля паводле п'есы Якуба Коласа «Антось лата» у выкананні артыстаў народнага тэатра. Я толькі пажадаю вам прыемнага прагляду. Не забудьце пра тэлефоны, адключайце гук, каб было утульна ўсім. Готовы? Мы пачынаем. Открывает читание вершам Рыгора Брадуліна «Быть беларусам» Алёна Дынішкіна. Свайго ні гуку не забыць, усё чужое перайначыць, каб Беларусі вечнай быць. Быць беларусам гэта значыць вясёла сумнай долі быць, да Бога веры сцежку значыць, нахбом з карца надзеі біць. Быць беларусам гэта значыць за родны край згараць на дым, па-беларуску чуць і бачыць на гэтым свеце і на тым. Урывак з аповесці Янкі Брыля «У сям'і позняя ноч» выконвае Мілана Кардапольцева. Сижу каля хворай, тады пасля банек Ніна толькі дзень прыляжала ў ложку і пачала хныкаць, што паправілася ўжо і ўстане. А няхай лепш не плача, а ўстае, казала маці. Але бацька не даваў, гэта грып, а на грып трэба спакой і цяпло, казаў ён. І назаўтра бацька паехаў у млын, і Ніна ўстала. Ты памятай, вось паглядзіш, пярэчыла бабуля, але маці не паслухала яе. Яна апранула малую і паставіла за стол на лаву, бо там толік, і за вокнамі беленька, снег. Ніна, праўда, і гаварыла трохі, і кніжку глядзела. Ды ўсё гэта вяла, без цікавасці. Пасля яна сама папрасілася легчы. Узнялася тэмпература, і малая трызніла страшна, водзячы вачыма. Была жудасная хвіліна, калі нам здалося, што Ніна памірае. І я, задыхаючыся, бег ночы па глыбокім снезе ў млын да бацькі. Сталася так, як бацька казаў. Маці сваёй дзікай любоўю давяла Ніну да запалення лёгкіх. Сёння 4-я ноч. Ніна гарыць, бо ночью температура поднимается,
спяшаючыся і час ад часу ўзрываецца кашляць. Кашляе шмат і гвалтоўна, плачучы і трясучыся ўсім целам ад болю. У перамежках паміж выбухамі кашлю яна ляжыць заплюшчанымі вачыма і толькі час ад часу ўзнімае перад сабой тонкія ручкі, усхліпвае ад болю і шэпча: «Бабка, піць!» І гэта хто б з нас не сядзеў пры ёй, бо сядзім мы на змену. Нават вачэй не расплюшчыць, так верыцца ёй, што ў цемры над ёю быццам казачны добры дух. Заўсёды будзе бабуля, першая, найлепшая, адзіная. Старая уступіла ёй свой ложак каля печы, а сама курчыцца на лаве за сталом. Ды колькі таго сну! Яна сядзіць каля Ніны больш за ўсіх. І хворая ж сама, нямоглая, з пакутамі, якія ўжо не адчэпяцца да самай смерці. Ды цяпер яна, відаць, зусім забылася пра гэта. Адкуль у старой бяруцца сілы, цярплівасць, привет, ніхто з нас не дзівіцца. Усе мы прызвычаіліся да таго, што як баліць, бабуля першая заўважыць, спытае: «Што з табой?» Найлепш палечыць, што хоць яна і суровая на выгляд і бязлітасная, калі стаўляе банькі. І ад суровасці гэтай, і ад банькаў заўсёды толькі добра. «Нічога, каток!» – суцяшае яна. «Бывае яшчэ і горш!» Владислав Сорокомля «Свавольным детям» читає Катерина Красильникова. Внуку бабуля говорить: «Сваволіць табе не дазволю. Хоць некалі болей і горай, дзядуля яго пасваволіў. Суседу гразіў і зайздросціў, сялян прыгнятаў бессаромна. На сеймах стаяў за кагосьці. І біўся, за што, невядома. Жывіце ж вы, дзеткі, як трэба. Свавольце ў нявіннай свабодзе. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Хай рукі напоўняцца сілай, і з кожным узмахам не млеюць самотныя нашы магілы, густым пазаростаюць зеллем. За год, за другі, за трэці, там будзе ўжо яшчарак процьма. Дык вашай апекуюць дзеці, магілы ашчадзіцца продкаў, каб там не вадзіліся дрэнні, а птушкі спявалі стагоддзі. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Час іншы вам, дзеткі, настане, надыдзе зусім неспадзеўка, і зменіце мечык драўляны на слова, пяро і надзейнасць. Пакуль жа вучыцеся змала, сцінаючы так па парадку. Ушчэчыну зелля запалам вы кветкі шануйце на градках, і птушак не будзьце дарэмна, а зрэшты забаўцеся ў згодзе. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Працяг аповесці «У сям'і» «Вясна» выконвае Мікіта Роскач. Досвідкам пайшоў дожджык, і раніца спазнілася. Такая яна шэра, заспаная. Нашы яшчэ спяць, толькі я ляжу, не сплючы ад поўначы, і пасыкаю, прыслухоўваюся, як наспявае мой нарыў на руцэ, як ён пячы і патузвае. З акна чуваць чырыканне вераб'ю, а ў кухні за дзвярыма клохкае прачнуўшыся клаптуха і цілкаюць кураня. Я адчапіў кружок, піхнуў рукою форткі. Акно адчынілася. У хату дыхнула вясна. Столькі фарбаў цяпер у свежай зелені палёў, пералежнай палосамі шэрай раллі. У зелені лугоў, папырсканай жаўцізной расцвіўшай лотаці, у сіняватай смузе вінаграду. Гэтак хораша распускаюцца яблыкі над вільготнымі шэрымі градамі, зубкаватыя лісточкі бярозы і лапкі памазаных мёдам кляновых лістоў. І вечары такія ціхі, цудоўныя, а рысаваць
Усё ж не хочацца. Чаму? Не ведаю сам. Мусіць таму, чаму цяпер ныне не хочацца бабуліных казак. Вясна. Вось яны, дзеці. Спяць абое, смачна нагуляўшыся за дзень да поўнай знямогі. Ніна каля мамы на ложку, а Толік на падлозе ў начоўках. З таго дня, як ён пазнаў смак прасторы і сонца, вочы хочуць смяяцца, а ножкі тупаць і тупаць. Сам надоечы пачаў вылазіць з калыскі, ты упаў на падлогу. Таму яго зараз кладуць у начоўках. Сёння ён толькі нешта заспаў пад дождчык. Ды вось Толік устаў, пацёр вочы і вылез з начовак. Я прыціх, пагляджу, малы адвык ужо клікаць на помач бабулю ці маму і пачынае свой дзень самастойна. Папяўся на клямку, адчыніў і моцна пхнуў аберуч дзверы ў кухню, а сам за размаху стаў рукамі на парог. Пакуль ён угрунтоўваецца на нагах, перад ім ужо клопка яго найбольшы вораг — Квактуха. Яна сунецца на яго, натыбыліўшы белае пер'е, а за ёю жоўтыя пушыстыя цівачкі, з якіх яму так балюча плюецца. Толік не губляецца. Левой рукой ён гладзіць пад кароткай кашулькай голы пуп, а правай настаўляе пагрозліва палец і кажа: «Не люсь, туліцца не можна, будзе Толя біць лязінай, а-та-та!» Але туліцца лёгкая і грозна сунецца на яго. Тады малы вяртаецца ў хату і шукае лязіны. У кутку стаіць Кульба, якой бабуля, хварэючы, падпірае сваю старасць. Толік бярэ яе як папала за канец, падымае дужкай угару і паварочваецца да ворага. Вораг перабраўся ўжо цераз парог і кліча за сабой сваю пісклівую дружыну. Пачынаецца бітва. Толік устае на пальчыкі і зверху б'е Кульбай перад самай дзюбай Квактухі. Курыца натапырваецца і грозна пад'язджае, але Кульба ападае зноў. І на гэты раз удала, па пер'і. Квактуха з крыкам адступае, а за ёю сыплюцца куранят. Пераможца праследуе, бярэцца адной рукой за вушак дзвярэй, другой валачы за сабой Кульбу і шырока сігае цераз парог. Але Кульба чапляецца дужкай за вушак і патузаўшы трохі. Толік трухціць за курыцай бяззбройны, толькі ў кароткай кашульцы. Спачатку чуваць бразганне клямкі ў сені, а пасля баявы воклік Квактухі і прарэзлівае «Ба-ба!». Я бягу на ратунак. Аркадзь Куляшоў. Верш «Магілёўская хмарка» выконвае Лізавета Каблікова. В область Орловскую хмарка плыла, почавши свой шлях с Могилевской. У день нараджэння хмарынка была, пялюткую пары дняпроўскай. Росла яна хутка, і ў першы палёт збіралася вечары баба. І лёгкую пару з азёраў балот да шляху свайго далучала. Нямала яна для тутэйшых людзей зрабіла карысны работы. Напрыклад, пад крычавам стомленай жней схавала свой ценец пякоты. У вобласць Орловскую хмарку плыла, спрабуючы першыя сілы. Уласным дыханнем у рух правяла, ужо ветраковыя крылы. І нясмела трывожачы цішыню над дахам, вось гэтым, над домам, напэўна, ў жыцці сваі першыню з вясёлым праехала громам. І людзі усміхаюцца хмарцы сваёй, і ўдзячна ўслед ёй крычу я: «Расці, Магілёўская хмарка! Зямлёй, трымаючы сувязь жывую!»
уривок з оповісті тітки Міхаська виконує Тетяна Ветрова. Была уже поздняя осень, холодно, туманно, и дробный дождик сыпал имглой, и почернелое поле, и луг лежали у неким мотошно мертвом сне. Пастухи разложили огонь, великое вогнище роготало, и пеклася пуль. Яська, по прозвищу Довговязый, дув з усьої сили у трубу. Тру-тру-тру! И шло рехом по опустелым поле, да ще сумнейшей ставала осень. Михась сидел одиноко, при мокрой дорозе. Водаль от пастухов, холопа ему, нечто болело, палали щочки. Стулился в клубок, быцем тая шерая кубинка, наточенная кротом. Думки его были невеселые, полные слез, бытые осенние хмарки, невыплаканные дождем. Часом навод скатился. Правда, неогодный я хлопец, усім придумываю лихо, але хто для мяне добры? Усе, як на лихого собаку, а ту, а та-та. Горькие слова катились из дитячих губок, як тяжкий камень на мужицкую ниву. Бычок чорний недалеко ходил. Михась, натрапивши косыми вочками на башка, яшчэ горай даўся ў жаль. Такі чорний гад, як гэты бычок, і той мяне не слухае. Нябось іншых пастухов боится, толькі крикнуть, зараз адверне рыла ад шкоды. А мяне, каб себе скура, не вытравіў хлопец, схапіўся і з усяго маху стебануў па хлебляціні чорнага бычка. Повеся! Здавалося, закляв бычок своїм бычачим розумом. Не вытравало дитячее сердце в маркотный осенний день. Михасю стало завидно, что нават бычок и той мае до себе прихильное стадо. Держи! Бяры! Янук! Игнат! Лови! А-та-та-та-та! Загруготели целой громадой хлопцы. Бегли, гнались его поперек загонов за постреленным жорбом. Птушка летела, падала, уздымалася, бегла. С левого скрылья капала кроў. Нога была перабіта. Хлопцы нямала што ўжо хваталі за пер'я калечаную птушку, але яна не давалася, уцекала, выбіваючыся з апошніх сіл. Угледзеўшы Міхася, мо падумаў, што кус, або што іншае. Згадаеш птушку? Але толькі даляцеўшы да хлапца, ударылася усім целам у яго грудзі. Крр, крр, жаласно запішчала. Міхасю здалося, быццам птушка просіць: ратуй, ратуй. Шесть! Михась кинул жорово полами рваной свитки и растопырил руки. «Отдавай, рабы!» — кричали пастухи. «Не дам! Отдавай! Не дам! Отдавай!» — кричали пастухи, обступивши тесным кругом, тужзали Михасем, як высохшей галиной. «Отойдите! Йой! Не турзайте! Под сердцем тисни! Пустите!» Хлопец схапіўся за грудзі. «Ёй! Ёй! Што ж гэта?» Не паспеў дагаварыць, спялеў як палатно і асунуўся ў разор. Пастухі перапалохаліся. «Вады!» — скамандаваў найстаршы. «Міхась! Братка, ці чуеш? Мы табе жорава аддамо!» Пачалі угаварваць, падымаць, качаць. Але хлопец ляжаў, бы надломленая соломинка. Через полминуты прилетел Янук с полной шапкой воды. Отчинили котиком зубы, улили кольки капли воды. «Михась, братка, ты чуешь?» Через полминуты Михась уздыхнул. Губы почали червонеть. «Перенесем!» — озвался который с хлопцев. Осторожно взяли пастухи Михася на руки и перенесли до вогнища. Олексій Кисін. Рушники. Виконує Арина Чака. Вышивала мать. У руках, як веселки нитки міготели, клалися на белых рушниках, родной нивы фарбы и оттень.
Расцветали ружи и ляны у непаўторных весновых узорах. Уплетались напевы, сны про мне солнца и далеких зорок. Дочки и сыны у жыццёвы шлях гэты дар благословення брали. У партизанских боровых лясах рушники на ранах обгорали, тлели под снегами и дождем на могильном помнику герою. Сёння у хатах многих над сажом узоры тые ж зихотять зарою. На далеким поле целины, вытирая хлопец твар спотелый, за полсвета у свет, за край лясны, рушники, як птахи залетели. Крылы ильняные, рушники, ружи незавялые краски, прикладешься вихоть в шаги, быццам Машину ачуешь ласку. Вашай увазе мы прапануем некалькі ўрыўкаў з аўтабіяграфічнай аповесці Янкі Брыля «Сірочы хлеб». Першы варыянт, якой быў створаны ў Суровама на 1942 годзе. Гэта першая аповесць пісьменніка, да якой ён вяртаўся на працягу ўсяго свайго жыцця, уключаў ва ўсе зборнікі і ўсе зборы твораў. Урывак з аповесці «Сірочы хлеб» «Солнце, мороз и ветер» выконвае Віталіна Далініна. Солнце, мороз и ветер, эх, завирал, разгулялся. Так и скрабе по хрупким снезе, так и подвиривая белыми вужиками снежного пылу. Гонить его по поле через гостиниц, знов по поле, по хмызняках и под саменький лес. А солнце такое, что не зернусь на снег. От солнца Данику не тепло, тепло от батькового солдатского башлыка, великого с чужих плячей паукожушка. От ходы по глубокой стежце дрепає ён ззаду за мамой и глядит на пятки яе лаптей. Мама широко ступая, спяшается за дядьком Кустусем. Из-под великой хустки коноплянки глядить на дядьковы боты. Ідуть яны якраз як тыя дядькі, якія ходять у округовий суд з-пад Нясвіжа у Новоградок за 100 кілометраў. Данік уже бачыў не раз, што гэтак ходзяць людзі каля іхняй галынскаўскай пашы. Ходять так люди из ихней галынки. Дядька Кастусь, мамин старейший брат, пришел до их сёння з Мікуліч. И думае ён цяпер, як гэта раптам пашанавала ягонай сястры. Дзевер яе, брат Данькага бацькі, прыслаў ім грошай з Мінска ажно з-за граніцы. Там ён недзе жыве, відаць, як чалавек. Вот дайте раду, адразу гэтулькі грошай прыслаў. Калі перавесці на золото гэтыя савецкія чырвонцы, дык будзе цэлых 30 рублёў мікалаеўскім золотам, но на панскія злоты яшчэ ў 400 больш. Як з неба гэта звалілася. І піша Пятрусь Малес, што гэта пляменніку яго, Данілку, каб вучыўся, сыну брата майго, Івана, які аддаў жыццё за савецкую уладу. Так і піша ў заказным пісьме. Як яно пойдзе цяпер сястры пры грошах? На добры лад, дык трэба было б хоць паўморга зямлі адзе бачыць, але коня якога нарэшце купіць. Дык што ты зробіш,
калі дзевер загадвае хлопца вучыць. Калі ён сам, дядька Кастусь, збіраўся ўрані сюды, у галынку. Баба яго таксама хітренька усміхалася. На парасятка хоць, кажа, пазыч. Яно то праўда не шкодзіла. Памагаеш ён Зосі сястры усім усялякім. Але ж і не раззявішся адразу. Дай, няхай уже сама бедная, хоць трохі ачалавечыцца. Геть толькі грошай. Працяг аповесці «Сірочий хліб» виконує Арина Чумаченка. Сама мальчиха, дык тая просто ослупянела от счастья. Учора, як принесли з пошти письмо і повестку, заговорила уся вёска. І з таго моменту, як каже Зося, думки у яе голове блытаюцца одна за одну, а іх распорс прыдзімае вялікая радасць. Грошай раптам будзе столькі, што і ў галаву не топіцца. Дагэтуль Зося носила увесь свой капітал у хустачцы, туго затиснувши вузлом і медякі, і паперкі. Калі нават якая-небудзь пяцёрка няшчасная была за душою, дык і то думалася, што з капейкай усюды смялей. А цяпер страшна было в адно ісці па іх. Кастусь, дзякуй яму, ідзе, паслухаў. Ён-то, нябось, разбярэцца ўсюды. Ды свой сынок таксама. Бач, жаба, упёрся, пайду. Трэба ж яму апрануцца, што-небудзь купіць. Сыну брата майго, успамінае Зося пісьмо. Няхай бы ён, яе Іван, лепш сам быў жывы, чым усе гэтыя грошы. Але што ты парадзіш? Сёння дык яшчэ не, а ў другую нядзельку яна закажа маю паніхіду, як і ўсе добрыя людзі. І Зосі здаецца, нібы наяве, як будзе тады усміхацца заўсёды п'янаваты псаломшчык Харкевіч, беручы ад яе залатоўкі. Пасля абедні паніхіда. І Зося ўяўляе, як яна кленчыць са сваім хлопцам сярод царквы, і ў руках іхніх гараць, аплываючы духмяным воскам, вялікія свечкі. Даніка рад, што ўсе людзі глядзяць на іх, і нудная мужулю. Ён садзіцца на пяткі і разглядаецца ва ўсе бакі. А сама яна прыслухоўваецца да незразумелых святых слоў бацюшкі, ловіць у іх імя свайго Івана і хрысціцца ўдагон яму, старанна прыціскаючы 3 пальцы да зморшчанага лба. Праз сіняваты, пахучы дым кадзіла блішчыць пазалота іканастас. Барадатыя багі глядзяць чамусьці панура. Толькі Божая маці усміхаецца, а пеўчыя як хораша пяюць. Адзін псаломшчык як раўне сваім басам, дык аж на сэрца заныя. І верыцца Зосі, што цяпер дык Іванавай душачцы палягчэе. Такая, людцы мае, паніхіда. Не забыцца толькі прышыць бакавую кішэню ў бурносе. Думае Зося, зноў успомніўшы пра грошы. Усё пачынае блытацца ў галаве, ды вось зноў усплываюць на памяць пісьмо і грошы. Ажно з Мінска, а за імі вялікая небывалая радасць. І ўсё становіцца ясна, як гэты белы, сонечны дзянёк. Працяг аповесці «Сірочий хліб», розділ 12, «Жалейка», виконує Варвара Сікушенка. Як толькі статак выйшаў за апошнія дрэвы двара і пачаў разбірацца папашы, стары Мікіта спыніўся і палез рукой за пазуху. Зноў старая крычала. Падмаргнуў ён Даніку. Дастаўшы за пазухі жалейку. Ён гладзіў муху ў яе і, усміхаючыся, гаварыў:
нібито доці свою, нібито нікому іншому. І чого ти пищиш? Що я? Що тут кому болить від гэтага? Ти, каже, блазень старий. Ех, піскеляти, ди годці. Ён приложив жалейку до губ, узіняв трохи твар насуперед сонця і заіграв. Над зеленым простором, над Даником поплыла, полилася журботная песня. Каб їй слово яще, дик яны б загучали тугой гаротной долі. Рассказали про тяжкую, беспросветную працу жнеї. Болить моя серединка, ой, перебила я ей березинка. Почувши гэты сум, мне эти за дрэвамі двора стрыгануть пушами коні в панскім плузе, стоячи в борозне, и с недокурком на нижней губе, уздыме голову, заслухается молодый батрак, а там, на поле мужицким, стане на стежце и загледится, с рукой наставленной от солнца, девчина, ранняя работница, что иде полоть свой ранний лянок. И только бабуля Матруна, старая батрачка, почувши с порога голос свого чоловіка, покрутить головой і без зуба зашамкає. А що ж нам не витримав? Піщить! І кольки ти йому не говори, унука повний барак, а ён собі старий, блажен піщить. Жнивный напев зміняється весельем. Ці то чуваць птушины шчэбет перасвіст, ці то веснавое пульканье ручаі, бойка трапящица гулівы танец. Зноў журба. Ох, і чаго ж ён толькі не ўмее дзядуля Нікіта, і чаго толькі не можа казаць яго старая жалейка. Вось і ўсё. Жалейка змоўкла. Дзед апусіў свае худыя спрацаваныя рукі і паўтарыў. Вось і ўсё, Даніла, і дзякуй Богу. А тая кажа, пішчыць. Баба яна, унучак, баба ці жонка, ці маці, ці внучка. Ох, давай промочимо мы свої потки святою росіцею. Сядай, Нікіта, загадав він сам собі і сів коля подпаска. Унучка? Дик яна, Даніла, не тое саме. Ось Аленка наша, вельми її жалейку поважає. Што ў ёй, кажа, пішчыць? Гэта, дзядуля, ты пішчыш? Ці яна? Яшчэ малое вядома. Дзед Мікіта, трымаючы перад тварам сваю пісклю, уже без хітрасці, а неяк крыва. З песні, Даніла, слова не выкінеш, а плачучы рота ніхто не паправіць. Заголосила той самой жнивную песню жалейка. Сиротливая, сумная песня. А зараз мы прапануем вам паслухаць верш Уладзіміра Карызны «Дзіўныя чаравікі». Выконвае Аліна Ермакова. Поздаецца ўсё ў параўнанні. З параўнаннем ясность настае. Неяк я зайшоў на рынок ранні, бачу чуравіны на стале. Белыя, няспелыя, нямала. Іх яшчэ спяліць бы даспяліць. Але бабка іх затарпавала. Бізнес, бач, прыехала рабіць. І ўспомніў час зусім не блізкі. Час далёкі, а яшчэ баліць. Хлопчыкам павёз на рынок міцкі, шчаў я, каб на ногі што купіць. Босы на асфальт ступіў гарачы, запякло, аж сіл няма трываць. І пабег з падскокам, ледзь не з плачам, тое сваё шчаўе прадаваць. Сеў за стол, расклаў стажкамі шчаўе, прадаю па той людской цане. Шмат пакупнікоў, але вачамі торкуюць у іншых, не ў мяне. Дык усё ж торг пайшоў.
Ужо і третий со стола зникае мой стажок. Подыходит тетушка у берете. Дай бесплатно хворому, сынок. Что ж, бяры. Из гэтых вялины рух узняўся, аж на ветер дзьме. Жменьку бабцы пожилой накинул, и сивому деду нават две. Шав'е усё продал я, и с набытку сонейка приглянула само. За свои рубли попил напитку, съел одно, другое эскимо, и пайшоў шчаслівы до прилавка, а ці быў шчаслівы больш калі. Дайте шаровики, калі ласка, тетушка, на гэтыя рублі. Полічила, мой жа ты хороший, каб усё жыццё ты быў здаров. Не хапае на старыя грошы, у цябе каля 7 рублёў. Я панік душою і пляшыма, крылы свае нізка апусціў. Але раптам падышоў мужчына, і рублі ёй тыя заплаціў. Я гатовы быў яму пець песні, і сягодня з далечых гадоў бачу, як тады хлапчыну неслі чаравікі дзіўныя дамоў. Віктор Гардзей «Недарэмная любоў» выконвае Паліна Паддубцева. Бабу снежную зляпілі, і пайшлі хлапцы дамоў. Тут на выход праз паўхвілі зайка выскочыў з кустоў. Бачыць, кож замест короны у старой на галаве. Вочы з вуглю, нос чырвоны. Чым не цешыцца в дзятве? Зайка бабу любіць дужа, дня не кружыць ля яе. Але ўжо не весць ужа, снег потрошку растае. Выб'ецца ручай з-пад нізу, баба снежная упадзе. Зайка шлындае паблізу, з бабы вока не цвядзе. Стала ціха і сугрэў, пачарнеў на рэчцы плёс. Зайка бабу любіць, пэўна, за чырвоны зморквы нос. Данута Бичель-Загнетова «Журавіны» выконвае Варвара Лаўрэнова. Ходя болотно-лесной озярины, выспели песню журбы журавины. Пужики греют на купинах спины, тешать душу журбу журавины. Плюкают воду в нагретой мшине, стомы на хлыне и хмары на хлыне. Ветер обвея и высушит солнце. Боль задолнела, суть тихнет до донца. Хмелем багунникам голову захмелить, зумкой с жалом погрозливать шмелек. Тут обаяка у сне не приснится, тут и по волку не мають рушница. Ще журавінки, журавлики, журки, літостю серденька розворушу. Ще спотявання на ворожбу, ще в голові помутнели танцульки. До одиноті, що журки в болоті, нібито зорки у завоблачном льоті, нібито облоки з вятристками з гулом. Я обнімаюся тільки з минулим. Вірш Канстанты Дельфанс-Гальчэнскага «Трубы калядныя пошты» выконвае Мар'яна Алексеенка. Дапамагаюць Віталіна Далініна, Арына Чумаченка, Тацяна Ветрова, Аліна Ермакова. Сёння зноў праз мора і лес мчыцца пошта на крылах і без. На каляды цудоўныя змены. Кожны раптам зрабіўся пісьменны. Хто пера не бярэ цэлы год, сёння піша паштовым 500. Лісты з віншаваннямі Франі і Маня шлюць, бо калядны ў іх лістаманія. Учора ў Прычаве проста на рынку лісты разорвали паштовую
апошні масток праз апошнюю рэчку у пошту ўварвецца і ваша мястэчка. Цераз сумётам жыцца фургон дзьмеў свой паштовы клаксон. Лісты і пасылкі для мамаў і татаў, дзеткам прэзенты. Шчаслівых святаў! У аддзяленні 4 акенцы, у кожным акенцы па мілай паненцы. Мне, калі ласка, 2 тэлеграмы адправіць і ліст заказны для мамы. А яшчэ купіў жонцы котачку, канарэйка ўцякла праз фортачку. Рыбка вялікая здохла, малую котачка з'ела, моцна цалую. А 2 тэлеграмы для спадара Міхала. Халі, ганарар, дзе грошы, шельма? І калі ласка, пакецік цыбулі. Так, бандэролью, бо гэта дзядулі. Хоць драбяза, але дзед будзе рады, што родны внук не забыў на каляду. У ліду бандэроль, тэлеграму ў гародню, ліст заказны ў Мішова. Багіня, дзякуй, красуне, вы цуд між дзяўчатаў. Да пабачэння, шчаслівых вам святаў! Кожную хвілю з ранку да вечара пошта працуе нястомная, вечная. Хутка, надзейна, нізкія кошты. Пошта, спадарства, калядная пошта. Ёлкі мільгаюць, слухаю драты. Едзе фургон, а фургоне лісты. Зайцы, уцякайце! С дороги, лоси! Федя, гони! Заказные вязи! Улучшать поштары заўважыць не цяжка. Золотом трубаў зяе фуражка. Для города і вёскі, палацаў і хатаў. Пошта для ўсіх нас. Шчаслівых нам святаў! Некалькі слоў, сейчас дадуць нам сюды святло ў залу, ніхто не разыходзіцца. Некалькі слоў пра другую частку нашай імпрэзы. Вашай увазе мы прапануем спектакль, ён называецца «Антось Лата», якую напісаў Якуб Колас. На сцэне Коласу давялося ўгледзець беларуса першы раз і пазнаёміцца з тэатральным мастацтвам у тэатральнай пастаноўкі беларускага музычна-драматычнага гуртка «Вільні» ў 1911 годзе. Спачатку Коласу, гледачу, захацелася забыцца, што ён у тэатры, абстрагавацца, заняць нейкую такую адлегласць, такі астравок, дзе можна было ўявіць усё убачанае на сцэне, як у жыцці, каб зразумець, а ці здольны гэта беларус да тэатра. Але з першых жа слоў артыстаў страх яго і сумненне паэта развеяліся. Ён з вялікай асалодай глядзеў і ўспрымаў спектакль. А праз 2 тыдні пасля прагляду спектакля Якуб Колас напісаў: «Тэатр страшэнна зацікавіў мяне, і ў ім я пачуў вялікую сілу падняцця народнага духу, яго гонару, і нішто, як ён, не можа зрабіць столькі для адраджэння Беларусі». Так напісаў Якуб Колас. І многім, конечно, сцэнічным задумам песняра не суджана было збыцца, хаця першая п'еса «Антось Лата» і «На дарозе жыцця» ў перыяд з 1917 па 20-е годы ставіліся як прафесійнымі трупамі, так і аматарскімі калектывамі. Найбольш цікавую драму «Антось Лата» пра цяжкае, беспрасветнае жыццё галоўнага героя наш народны тэатр вырашыў зрабіць у камерным варыянце. Для вас мы прапануем спектакль у чамадане. І так, вашай увазе спектакль, які называецца «Антось Лата», гэтую п'есу напісаў Якуб Колас. І
Так? Сустракайце наших артистів. Осенняя ночка, не иди додому, девка красная. Не може знайти. Ще тягне, пивок виє, бо веселейших песен нема. Не спяваються, брат, веселые песни. Дома не лады, жонка хвора, недоимки шмат, а тут я жий. Загулялися і лихая губеры. Не давайся, брат, додому хочеться. Иди гуляй, плакать зажадалася, а ты песни спевай. Ой, ты кони, мой кумак, бады драться тебе бог. Где ты, кони, пропадал, как ты ноги поломал? Ти не был тут со целью, а ти може у техниці у Марселі, а ти може у Югалі. Где чорти тебе тягали? Другую, синя в репі, поросята в гречці, а музика без язика, калі пешки треться. А Бруська, милый, выпьем еще, а? Ай-яй, няхай, она, братка, сгорить. И так, падла, шаломить, може, будет. Душа вера знає. Эй, Лея, дай еще полкварты для души. Лея, тетка, Лея, мама, пошкодує гетак само. И накормить, и напоить, хоть и добро вас подоить. Ой, Лея, и чому это тебе черти не хапають? Живеш ти і живеш, і зносу тобі нема. Кольки тобі уже год? Не ведаю, голубок. От живу, пока Бог позволяет, а годов своих не лечу. И на что их лечить? Гроши треба лишить. Треба лишить гуси, овечки, а годы Бог злит. Лишнего не возьму, твоих голубок не займу. Будешь Бог турбуватися. Лічить я єхати. Чуєш, я прочитаю наговорить. Ведомо стара є здятініла. Їй здається, що Богу нема чого більше робити, як лічить я єхати. Подумаєш, угодниця яка угодниця. Пойдем, Лея, в рай, а ми заспіваємо їй. Я
Нашукиваю вас. Вот, вы тут выпиваете, а у меня душа у пяток. Ой, де страшно. Треба ж усунуть яму руку. Акцизник зловить, штраф платишь. А какие заработки? Копейка на полбутыльки. Ой, я брат, до вечора не пераспориш і не пераслухаєш. Баба заўсёды бабою застанецца. Што наша, што жидовка, і збрэшешся з імі. Лея, дай лепей закусіць чаго трохи. Ох, шинкарка наша Лея пошла прыйдзе, не здурэя. Ой, Это уже такая натура у вашего брата. Выпить на копейку, а гуку наробить на рубель. а ваш брат, калі одну чарку вып'є, так уже увесь вар'ятеє, хоч ти яго у вілейку вязі. Як ти думаєш, Григор, достане Берка собі збавення, ці ні? Хто? Берка? А як же? Чекай, Петрук Петра, будеш сир їсть. Вот вам вся лепшина О! с левшиком и цибулькой. Дякую тобі, тітка Лея. Наливайся, бру. Ну, ой, то утякай же. Ой. Ой. Каб у хлявах плодилася, а у полях колосилася. Каб живы были и яшчэ пили. Ой, дай Боже. Ой. От, брат, каб на яе агне, на гэту гарэлку. Вып'еш, падлу, дык адразу робіцца на душы святлей. Потым жа яна нябось і зашкодзіць. Глупства, братцы. Ведаеш, што, Габрусь? А давай поедем у Америку. О, что ты думал? Едем, а? Рассказывай, что заработков там, сколько хочешь. Лопатами ограбай денежки. И скажи, братцы, чему ты там много заработков? Народ пановаты. Сам робить ничего не хочешь, а грошей много. Ой, поки у Америку заедете, то напевно в Ригу трапите. Куди трапимо, то трапимо, а я не хапуну лапи. Ти вон молишся, а хапун за карком швориться. Ти правда, що і хапун бере? А ти ж думав як. Люди не дарма говорять. Ой, нашого коваля шльому, каб не сальвесь, то і пропав би. Ушамів у осіну. Ні туди, ні сюди, ледве вирятував. Чую я гэта, але мало даю веры. Бо ты дурень, а я тебе кажу, что хапун ёсць, что кожны год бярэ ён з кагалу по одному жыду. Ты ведаеш, такая справа. У жыдоў не было грошай, а яны, ты ведаеш, грошай любяць, моцна іх любяць. Яны зрабілі такі контракт з ліхім. Ён дае ім грошы. А яны замест проценту платять одним жидом з кагалу. І ось гэты зборшчык падаткаў называецца хапуном. Эх, темнота, темнота. Одни дурни плявузгают, а других слухают. Габруська, брат, кинь ты Берку. Ды неправда ўсё гэта, брэшуць цёмныя людзі. Што ж будзе, калі ў нас Беркі не будзе? Дзе мы прыхілімся? Сіроты! А ты, Берка, будзе тебе розуму спаўца Берка, не мяшайся ты ў нашу п'яную гутарку. Пі, брат, не бойся, розуму не прап'ём, бо яго і так няма. Глядзі мне ў вочы. Ты мяне бачыш? Бачу, больш як трэба. Не одного, а цэлых гурт рыгораў. І ўсе як адзін. А я бачу 10 габрусёў. Чорка ўсё на свеце робіць, з ёю можна жыць. З ёю всякія хваробы можна загоіць. Здорово, ребята! Эх, вояки мои, не чуете вы голосу своего старого генерала? Вот где дядя Кральковский, который до слов молитвы стомпил до пекла,
гуляў, бо па дарозе было. Спіўся бедны, царства яму нябеснае, вечнае адпачыванне яго душыцы. Вот, а дзе Антось Лузун на фаміліі Семеняка? Эх, Антось, Антось, ты быў шпаркі да бойкі і ніколі не зажывала ў цябе шкурка на носе. А дзе Мікола Паляк, который меў вока на папа? Злавіў яго ўночы нібыта свайго сына і давай накладаць таму па карку, прыгаварваючы толькі па вячорках ходзіш, а сена каню не даў, а сена каню не даў. Эх, парыце вы землю, кампанейцы мае, адзін толькі я астаўся, як пень яловы на пасецы. Берка, як маешься, турэцкі рабін? От, Антось, як живеш? Жыву, брат, і цябе яшчэ на могілкі ў мяшку панясу. Ну, А ты ўсё з гэтую бублю? Жодны вочы не свесіць табе, зараз і шкляныя папсуеш. Што ты вычытаеш тут куст альховы? Я не пісьменны, а давай паспрачаемся ў навуцы. Антось, Антось, пакінь! Я яму кажу пакінь, а ён мне. Огонь горить, дым котится, а Берка думал, свет кончится, а Берка думал, свет кончится, а то огонь горит, дым котится. Пьяница, вар'ят! Сам ты вар'ят, идол ты. Тебе только одному хочется в рай? О, скула тебе, а не рай. Коли убачу, что в рай пошибуешь, зволоку, дай Бог зволоку. Загуливается Антось. Ой, а мы с тобою святые. Ну, пугач ты дупляны, книгоед дурный, скажи мне, кольки раз ляжи холка, а дня свіжа до мира. Гэтага не написано в твоей голове, а? Не лечил. А что крапчей життя и смерти? Скажи мне, письменное. А скажи, чему я плачу там, где треба смеяться, и смеюся тады, коли треба плакать? Ну, у тебя натура такая. Ой, натура, натура. Был солдат Батура, у яго была кепская натура. Чему и солдат Батура? Ой, заткало старое. Ну, Лея, давай руку погадаю. Не треба, не треба, не хочу. Коли кажу давай, то давай. Доля твоя, як жита у канцевалогу. Счастье твое осталось сзаду. Ты идешь до яго, але мимо. Позираешь ему в очи, а бачишь его спину. Сердце твое неспокойно. Думки твои займая мужчина светлого волосу, который любит выпить. А може, гэта ты, Антось? Так и есть, рука гэтак кажа. А Берку ты не любишь, а его и любить нема за что. Ну, Антось, пытал ты мяне, запытаю и я тебе. Скажи, скольки собака носит у себе страву? А столько, сколько ты над бублею сядишь. А чему у курицы очи закрываются снизу? А чему у тебя нос напереди, а не на потылице? Дурак ты, что ты питаешь? Такая ее урода. А вот и не ведаешь. Ай, больше я забуся, як ты знаешь. Эй, дядька, Ау, ходи до нас. так что будет? О, нічого не буде, посядеш з нами, чарку вип'єш. Змиловалися, дякую вам, детки. Видите, вы ведаете, куда с вашей горелкой. У меня своя есть. Небось, никто не захотел с дядьком поздороваться. Прытка, Антось пьяница, Антось лайдак. На Антосе дети пальцами показывают. Где же моя пляшка трасца едоли? Берка, на что забрал горелку? Я не пьяница, Антось. А, святым хочешь быть, законы Талмуда исполняешь, а Антосе запускаешь шпильки? Ну что ж, Ну, може, у пінчаку твоя горелка. вот что значит сердце кабеты, которая любит. Ты, Лея, будешь в раю, а Берку — во, гула осмальная. Ой, гублял я горелку много раз, але яна не пропадала. А горелка сгубила меня один раз, и я не знайду себе. Каб я был письменный, написал бы я про наше темное мужичье життё, да як написал бы слезьми и кровью.
вам смешно, Антось комедиант, потешая вас, вы смеетесь. А ці бачили ви, як Антось плакав? А ці чулі ви, як Антось проклинав час, коли ён народився на свет, долю свою собачью? Эх, свинячее жыццё! И кому корыть мне? Жил я, жил, лик годам сгубил. Сыны поумирали, внуки гибеют, а жонка, ты и дагэтуль жила, моя сівая голубка, и мяне пахавала. Але ці мало адабраў я твайго здароўя, ці не ты гэта тулялася па завуголлі у адной бялізне, пакуль у маёй галаве бушаваў хмель. Собака я, печеный гад, забойца. Хата моя спустошилася, вокруг все повымирали, а я один. Я один, мне жудосно у хате моей. Одна только ты со мною, отрута моя, ты моя погибельница. За тебе колотил я семью мою, за тебе поганая. Ой, нет, не хопить силы разбить тебе, черный меня поведший с тобой. Шарка, все на свете робить. Ой, драбезіться, дробний дощ іде, позбиралася бідна басота, все горілку п'є. Позбиралася бідна басота, де горілку п'є. П'ємо ми горілку, п'ємо ми вишньовку, будем пить вино. А як хто прийде з нас насміється, будем бить того. А як хто прийде з нас насміється, будем бить того. Ой, прийшов дядька, дядька багатий, насміхається. Ой, за що ж гэта бідна басота напивается? Ой, за что ж эта бедная басота напивается? Не смейся, дядька, дядька богатый, ты не смейся с нас. Садись, дядька, дядька богатый, выпьешь ты у нас. Садись, дядька, дядька богатый, выпьешь ты у Стойте, нас. стойте, соколи мої турецькі. Тут ти нічого не бачиш. А дядько в ношу нечто хоче згледіть. Ну, ходімо вже, дядька, помалу, ну. А ці не здається вам, хлопці? Ой, ну, пішов же вар'ятеть. Давно пора бути дома. Згорела б я на эта горелка і ви разорьёю. А ці не здається вам, сини мої, що ми не по той дорозі йдемо, а? Здається, тая, а може і не тая. А ті не все равно нам, мы давно уже бодимся не по тих дорогах, куда уходят добрые люди. О, нікуди гне, злодій. Ти правду кажеш, син мой. Сошли наші колеса з коляїну. Ну і холери їх бери, як не покотяться, а за монопольку зачепяться. Ой, ходимо додому, не скажемо нікому, зарежемо кота, бо наш кот сирота. Не вийди, дядька, волков яшчэ підкликаєш. Ой, теперешнім светом лепш з волками жить, чим з людьми. Бо что теперь человек? Ай, ноль, потяруха. Ну, Ой. Ну, а я таки скличу волков, поваблю их. Колись брат Стражникову с князями на медведя уходил. Вау! ну кинь, дядька! Кинь, дядька, будь добре, слухай! Я мачу, що Ай, и волк в лесе не хочет отгукнуться мне. Ну, дядька, хватит доволить и бачить потім. Иди, друже, чи ж я тебе тримаю? А мне некуди. Кому я потребный? А коли потребен, то той сам прийде до меня, коли я ему потребен буду.
Ой, душа моя болить, кости скрипять і кишки бурчать. Треба зробити попаску. Боже, ноги не служать. Садися, компанія моя чуть не родная, захопив з собою живучей і гаючей води. От яна. Как ты смолы напился? Ну, кинь, дядька, дома выпьешь. Ой. Ну что ты пристал, як смола? Да. Якой сапачиня человек? Не тебе остается ровесник. Мгм. Посидимо, Мгм. покуримо, Мгм. сапачинем. Ну, Ригор, здоров будь. Вантроби яна мне ужо попалила. Нужно ее пить. Не могу, ты не ведаешь гэтага. Болить мне, семя нешта, душа ные. Нейкі злы дух залез сюды і не дае мне спокою. О, Боже літості, ви дакуль будзе пакута моя. Ні, зоймешся з імі, ніколи додому не трапиш. Але і правда, а ці дай гэта дорога? А спытаць няма у кого. Эй, откуль, чоловіче, эй! Багни болота, сухого чарота, черті святих спокушають. Ой, ой, не ведаю, что говоришь, человек. Ты мне скажи, куды зайду я, пайшоўшы по гэтай дорозе? На обоюки. Ой, не бойся руки! А на тыя, откуль ніхто назад. Тьфу, сгинь ты! Ой, ой. А мне передали гостинчику для тебе. На! Ой, куды зашли мы, Боже? Ой, Ригор, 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 Ригор! Ой, уставай, браток. Тут страшное место, и Бог отступился от яго. Тут пройшла сталь, а може, і сам дьявол уласне вочима не бачили його. Ой, Кажеш, куди ми зайшли? От тут і ёсць точка. Хіба ж ми самі зайшли? Нас вёў нехта, а мы, як собаки, на ланцугу покорно йшли за ім. ой, что ты, дядька, охмянися. Вот яна, во! Ну я ед, гэтуль! Кого, дядька? Это у тебя сдань с гаражки. Я запишу яе з губу мою. Кого? Вот яна, во, стоїть холерне Мясо. Ты бачишь, там хтось стоит, порушится. Бог с нами, Дух Святый, ой, Фу! Фу! Чого ти прийшла сюди? Що тобі тут треба? Як тобі сказати? Прийшли ми до тебе на суд. Хто ми? Я і Яна. Хто вашого батька і матіру ведає? Мало на світі всяких потаскух. Ой, як ти лаєшся. А я ще добре знайома. Який я твой знайомий, бридати? Да ти ж ні одного дня без мене не прожив. Ти, коли хочеш, криху мой батька. Пропади ти така дочушка. Захочеш і пропади. Мяне того не знаєш, але не отступно свою за тобою. Я твоя тень, як вірна служка твоя. Кожну минуту шепчу я тобі. Кинь, Антось, свою натуру. Будь ты человеком. Ах, это что jeszcze за приятель такие? А ты и разваж нас. Мы уже давно колотимся с ёю. Я монополька, я выпивоха, Яна свярозая пам'ять. Ну, загадай загадку, дык хоть Берку с бублею клич на подмогу. Гэта свярозая ільнасць пілуе мяне і пілуе. Ты
заўсёды чалавек спявае з радасці. Быў у мяне знаёмы дзяк Ралькоўскі, царства ему небеснае. Той пеў заўсёды, бо ён з гэтага хлеб еў. Раз беднага падушукаў Антось Лузун. Пайшоў прадаваць дзякавы боты, каб разам прапіць іх. Боты то ён прадаў, але прапіў іх без дзяка і панюхаць таму не даў. Пайшоў дзяк хаваць умерлага, стаіць у выступках холодна, чуць не плача, а цягне са святымі супакой. Ты не тое гаворыш, што думаеш. Ну што ж, людзі заўсёды забываюць добро. Але ж трэба быць справядлівым. Хіба забыўся ты, да каго прыхіляўся, калі табе было горка на душы? Помніш, быў пажар, усё пагарэла. Сам выскачыў з хаты, у чым стаяў. Чуць жывымі былі выхвачаны дзеці. Не было за што рук зацяць. І хадзіў ты пануры, і як бы зямля на табе ляжала. А людзі вокруг были так черствы на твое горе, так черствы, и душа твоя очерствела, отвердело твое сердце. Божий свет стал тебе немилый, и не рад был ты житью. А кто устешил тебе? Кто одогрел твое сердце? Цвярозым ты места не находил себе, а выпил, стал другим человеком. И свет адмянился, и горе твое показалось жарким. Нечага сказаць, жыў Антось лата, рай было яго жыццё. Эх, у друзачкі пабіць, а каго? Дядька, потерли, супокойся. Хотим чистая сила чмутить тебе. Хотим ужо порценька з гэтага заклятага месца. Маліцеся вы, а мяне Бог не ўчуе. Грэшны я, сакалы мае, і турэцкі Бог не захоча з Антосем кампанаваць. Я ўсім хацеў носы уцерці, і сам смаркатым застаўся. Дык ці можна разлучацца нам з табою, мой дружа, калі мы так моцна звязаны, і ні адно здарэнне ў тваім жыцці не адбывалася без мяне. Першы твой крык, которым ты спатыкаў жыццё, далятаў і да маіх вушэй. И я шла, як добрая гостья, и несла радость для всех. Со мною заўсёды веселей, бо я разыгрываю кроў, отгоняю сумные думки и развязываю язык. Не ладится справа, клічуць мяне, и я усіх погожу. Так скажи, чалавеча, ці маю я право на пашану людскую? Складно говориш, як у сцяну лепиш. Была у меня рыжая сучка, то ты тай не так брахала. Эх, Антось, Антось, раскидаешь ты золотые слолки, али хтось бярэ их. Послухайте ж мяне, мои прихильные приятельки. Жив на свете музыка Дудар, и меў ён дудку, такую приудалую, так яна жалостно играла, что без слез никто не мог яе слухать. Такое сердце уложил у яе дудар. Дык заўсёды грала она жалостно, а калі хто хацеў весялейшых спеваў, то для тых у дудку укладалі другое сердце. Ці была гэтая дудка шчасліва? Ты отбирала у меня мое сердце, наливаючи в антробу мою гэтую отруту. Чуешь ты? Я клічу ў светкі гэтую сляпую ночь, гэты лес адвечны, месячык ясны і далёкія зоры. Будь ты проклята! На вечные веки проклинаю тебе. У апошні мой час вы пришли насмехаться з мяне. Вам мало насмехання над целым моим жыццём.
режисера Народного театра Палаца культуры в области Ганна Лузинова, Алиса Кондолева, Дарья Анисимова, Ганна Маркова, Савелія Куліч. Дякуємо за підготовку літературної імпрези «Голоси Минувщини» нашій технічній групі. Звукорежисер Олександр Нуриханов, мастак Каміла Заабу, інженер Анастасія Ломоносова, технік по святлу Владимир Шат, костюмерно-пошивочний цех Світлана Кирпиченко, Людмила Василівська. Ми віншуємо вас усіх зі святом родної мови. Для вас були студія театрального мистецтва Палацу культури в області і Народний театр. До побачення, до нових зустріч!